Здесь уже было охвачено все огнем, горело. Дедушку сразу же мы вывели из дому. Здесь уже, получается, разгорелась стена, потолок. Далее забежал сюда, в эту комнату. Здесь вот стояла кровать. И бабушка сидела на кровати, она вообще не понимала, что происходит. Тую раніцу ваеннаслужачыя пагранічнага паста «Невель» пінскага пагранатрада Дзмітрый Дзеражун і Мікалай Хлябовіч сёння ўзнаўляюць па драбнюткіх дэталях. Па дарозе са службы яны ўбачылі палаючы дом і, не раздумваючы, кінуліся на дапамогу. Гавораць, лічаныя хвіліны, якіх хапіла ім для таго, каб выратаваць людзей з вогненнага палону, тады здаваліся вечнасцю. Как думали, чем людей спасти, что сначала хотел тоже в дом как зайти, но шифер стрелял на большое расстояние, крыша горела, уже все падало. Страшно вообще было? Ну, сначала страшно не было, надо было действовать быстро, решительно. Сціплая на эмоцыі 77-гадовая Надзея Іванаўна, якую выратавалі ў той злашчасны дзень, гаворыць, каб не хлопцы, дык ні яе, ні 80-гадовага гаспадара, магчыма, ўжо сёння не было б. Бо ў тую самую вырашальную хвіліну самі пенсіянеры разгубіліся. Там заходилася, думала, стирати. А тоді чоловік каже, щось дим воня, запах дима чує. Я не чула, а він чує. Відкрила двері, а воно вже у цьому тамбурчику вже все згоріло і пішов пожар на хату. Што было далей, Надзея Іванаўна сёння нават не можа ўзнавіць. Моцны стрэс зрабіў сваю справу. Пагранічнікі вывелі гаспадароў з дома на бяспечную ад агню адлегласць. Пасля чаго на дапамогу прыбылі пажарна-выратавальныя разлікі МНС, якія і патушылі палаючы дом. Геройскім свой учынак Дзмітрый Дзеражун і Мікалай Хлябовіч не лічаць. Упэўнены, у такой сітуацыі падобным чынам паступіў бы кожны. Этим поступком данные военнослужащие зарекомендовали себя не только как отличные пограничники, профессионалы своего дела, но также зарекомендовали себя как обычные граждане, которые выполнили свой гражданский долг, когда увидели данный пожар. Сёння байцы, як звычайна, несуць службу па ахове дзяржаўнай мяжы і паралельна прымаюць віншаванні з днём выратавальніка. Тое, што стаць ім можа кожны, яны даказалі сваім прыкладам. Приказываю выступить на охрану государственной границы Республики Беларусь. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».